Сілавікі перайшлі да новых формаў рэпрэсіяў, а лукашэнкаўскія чыноўнікі з высокіх трыбунаў у Жэневе гавораць пра незаконныя санкцыі. Вынікі тыдня ў сённяшнім выданні, а спецыяльны гость студыі «Белсат» вядомы украінскі журналіст Мацвей Ганапольскі. З вами Віталь Бабін. Добрый вечар, і калі вам бяспечна, ставце ўпадабанні і каментуйце наш эфір. А мы пачынаем. Сілавая сістэма працуе не складаючы рук. На гэтым тыдні прайшлі чарговыя рэйды з правяраннем працоўных мігрантаў. Пасыпаліся пагрозы беларусам за паведамленні і каментары ў Трэц і Тык-Ток. Прынамсі, 60 ператрусаў прайшло ў кватэрах студэнтаў ЕГУ, запісанага беларускім рэжымам у спіс экстрэмісцкіх фармаванняў. Працягваюцца арышты, палітычныя суды і дэпартацыі. Больш падрабязна пра палітычны пераслед Юлія Цяльпук. Рэжым зламаў лёс цэлай сталічнай сям'і. Апроч завочнага прысуду 27-гадовай Пелагіі Корсакавай, якая праз пераслед пераехала жыць ва ўкраіну, рэальныя выракі далі яе бацькам Дзмітрыю і Тацяне Корсакавым 14 і 12 гадоў калоніі адпаведна. Нібыта за здраду дзяржаве і кантрабанду зброі. Гэта самыя мірныя і добрыя людзі. Мама працавала выхавацелькай у яслях і была т'ютарам для дзяцей з аўтызмам. Яна выгадавала не адно пакаленне дзяцей, а тата быў у садку рабочым, пафарбаваць лаўкі, паправіць мэблю. Абвінавачанне жанчына называе помстаю за свой грамадзянскі выбар у 2020-м і валанцёрства ва ўкраіне. Набралі маштаб рэпрэсій і ціск на асобаў, датычных да еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, які беларускі КДБ прызнаў экстрэмісцкім. Сілавікі прыходзяць з вопшукамі да завочнікаў, што жывуць у Беларусі, і да бацькоў студэнтаў. Па звестках праваабаронцаў весны бацькоў прымушаюць звязвацца з дзецьмі і патрабаваць ад іх адлічыцца з універсітэту і вярнуцца ў Беларусь. На выкананне гэтых патрабаванняў адводзіцца да 10 дзён. Падрабязнасці нам распавёў трэцякурснік факультэту права ЕГУ Артур Баран. Если мы говорим про непосредственных участников, то есть студентов, то, конечно же, там чаще все намного жестче, и поступают угрозы от силовиков прямо на месте, и чего только нет. Силовики звонят с телефонов родителей студентам, начинают провоцировать их, вступают в переговоры, прослеживается одна и та же закономерность. Силовики хотят получить документ, который подтвердит связь с университетом. Артур кажа, што універсітэт не падрыхтаваў студэнтаў у бяспечным вядзенні размоваў з КДБ. Моладзь разгубленая, што да сваёй будучыні выбіраць далейшы іншы шлях давядзецца і самому ЕГУ, які ствараўся як універсітэт у выгнанні, але на справе стаць такім можа толькі на выхадзе з цяперашняга крызісу. Палітык Павел Свярынец прапанаваў радыкальна рэфармаваць ЕГУ, заклікаўшы кіраўніцтва правесці поўную беларусізацыю і ператварыць яго ў элітную беларускую нацыянальную вышэйшую школу. Но адкуль у нас возьмутся прэзідэнты, міністры, прэм'ер-міністры? В сучасным свеце это павінны быць моцна адукаваныя людзі. Няўжо няма людзей, якія гатовыя выкладаць у ЕГУ? То есть велізарныя запатрабаванні сярод беларусаў замежжа, найперш Літвы і Польшчы, у такім універсітэце. Лукашэнкаўскае вока сочыць не толькі за беларускімі студэнтамі за мяжой, але і за замежнымі ў Беларусі. Іранскую студэнтку Белмед універсітэту Хатэрэ Хадададзі пратрымалі ў ізалятары 45 дзён і дэпартавалі на 30 гадоў за крытыку нават не беларускага, а іранскага рэжыму. He told me, ти проститутка із Америка і Ізраїль. Чалавек у балаклаве спытаў мяне на допыце: «Ты прастытутка Амерыкі і Ізраіля?» Я перапытала, якое слово вы выкарысталі? Ён паўтарыў, і тады я кажу: «Гэта ты прастытутка». Мяне перавялі ў камеру нумар 36, разлічаную на 4-5 чалавек, але там было 12 жанчын. Мы спалі на падлозе, дзе кусалі вусякі. На ўсіх быў толькі адзін кавалак мыла для рук, цела, твару і нават для посуду. Гэта было абсалютна негігіенічна. Пасля дэпартацыі з Беларусі кабета знаходзіцца ў краіне-саюзніцы Ірану, дзе ёй можа пагражаць выдача на радзіму і, адпаведна, пераслед.
Паводле праваабаронцаў, беларускія ўлады неаднаразова дэпартавалі або забаранялі ўезд замежнікам за актыўнасць у сацыяльных сетках і выказванне палітычных поглядаў. Узмацненне рэпрэсіяў ідзе паралельна беларуска-амерыканскім перамовам і вызваленню палітвязняў узамен на санкцыйныя саступкі. Напярэдадні Святлана Ціханаўская заявіла, што гэты працэс часова запаволіўся. Ні прэзідэнт Трамп, ні ягонае атачэнне не наіўны. Яны разумеюць, з кім маюць справу і могуць рабіць тактычныя крокі, каб вызваліць людзей. Пазней і дарадца Ціханаўская, Дзяніс Кучынскі і спецпасланнік Дональда Трампа Джон Коул удакладнілі, што перамовы не скончаныя. А значыць, вызваленні маюць працягнуцца. У спісах вясны цяпер 860 палітвязняў. Прапагандыст Ігар Тур заявіў, што праваабаронцы не валодаюць свежай інфармацыяй. Минимум 196 человек на свободе из якобы сидящих. Без малого каждый четвертый политический. И я более чем допускаю, что их гораздо больше. Одни по амнистии, другие по помилованию, третьи за примерное поведение. Прапагандысты палічылі тых, хто выйшаў на волю. Але не агучылі, колькі людзей за гэты ж час трапілі за краты, атрымалі палітычныя выракі або прайшлі праз рэпрэсіі па справах, пра якія праваабаронцы не паспелі даведацца. Юлія Цяльпук, Белсат. У студыі з'явіўся палітычны аглядальнік Віталь Цыганкоў. Добры вечар, Віталь. Прывіт, Аня. Пісаў ты ў тым ліку, што пашыраюцца межы таго, што ўлады налічаць дапушчальнымі для рэпрэсію. Мне падаецца, што ў прынцыпе няма чаго здзіўляцца, бо лукашэнкаўскія сілавікі на шмат што здольныя. Чаму вось у дачыненні да ЕГУ ўсё ж такі это выглядае нейкім нонсенсам? Ну, то, што здзіўляцца няма чаго, гэта можна пагадзіцца, але ўсё-такі кожны раз часам яны ўжо прыдумлялі нейкія законы пасля таго, як пачыналі нейкія рэпрэсіі. Мы памятаем гэтую практыку там 21-22 года, калі яны не ведалі, за што сажаць, людзей сажалі, а потым уже сталі прыдумляць все гэтыя абразы там прэзідэнта, ну, в больш жорсткай форме і гэтак далей, абразы там міліцыянтаў і зараз. У чым гэта, ну, неардынарная і новая рэч, паколькі, ну, раней затрымлівалі, сажалі там ці каралі, скажем так, в рознай ступені тых, хто удзельнічаў в нейкіх падзеях. Вот нейкіх акцый 20-го года, 22-го ці пазней. Таксама саджаюць людзей, которые нешта робяць, пішуць там, што ўладам не падабаецца, літаральна за каменты, за лайкі там. Вось, былі за дапамогу там Украіне, за нейкія здымкі. А тут, ну, можна сказаць, фактычна упершыню людзей будуць пераследаваць не за прыналежнасць да нейкай арганізацыі, не за нейкія дзеянні, а просто за тое, што яны вучыліся в заходнім універсітэце, Вільні. І калі яны вучыліся, яны, можа быць, не маюць ніякіх там апозіцыйных поглядаў, яны проста вучыліся в універсітэце, каб атрымаць заходнюю адукацыю, вы все-таки при всех гэтых, ведаеце, усе гэтыя гады ідуць размовы, наколькі ЕГУ беларускі універсітэт, ну і прыходзяць да высновы, што все-таки нельга его назваць там нейкім беларускім. І вось беларуская гісторыя, он калісьці был в Беларусі, был выгнаны Лукашэнкам, атабарыўся ў Вільні, але ну там і начальство, і юрыдычная рэгістрацыя, все это літоўская. Вось, там ёсць, канешне, беларускія нейкія навучанні, але ну па той жа логіцы, вот беларускія навучанні ёсць в Варшавскім універсітэце, в Пражскім. Так гэта атрымоўваецца, што нейкі стары, незакрыты гештальт Лукашэнкі адносна ЕГУ, ці... Ну, можна сказаць, да, ну, все-таки гэта, ну, на кручке было вот спіс там нейкіх варожых, ну, нейкіх арганізацыяў. Яны, ясна, ЕГУ так успрымалі. Але, ну, думалі, за што ж можна гэта ЕГУ, як пакараць за межамі Беларусі. Вот прыдумалі назваць яго экстрэмісцкім і пачаць крымінальныя справы, што сапраўды тэарэтычна там жа, ну, сотні людзей. І то, што зараз робіцца, праваабаронцы кажуць пра 60 чалавек, а можа не пра ўсіх ведаюць, многія сапраўды палітычна не хочуць паведамляць, мы не ведаем колькі. І цікава, што, ну, сапраўды на фоне агульнапалітычным, што ідуць там нейкія перамовы з рознымі паўзамі, але ідуць з амерыканцамі. І тут, можна, здавалось бы, калі ўжо амерыканцы выказаліся, Коул казаў пра, ну, можа быць, вы бы перастаньце новых сажаць. А яны тут, наадварот, это распаўсюджваюць, гэта пашыраюць. І пашыраюць, маецца на ўвазе ўглыб. Я кажу, ну, калі уявіць себе, што, а якую яшчэ арганізацыю можна назваць, там, умоўна скажем, што заўгодна, экстрэмісцкім, не спадабаецца ім нейкая заходняя арганізацыя. І все людзі, якія да яе былі датычныя,
атрымліваюцца крыміналам. Думаю, тут мы просто поддадим силовикам некие ориентиры. Я б сконцэнтраваўся на тым, што палітык Павел Севарынец прапануе радыкальна змяніць яго, рэфармаваць яго, беларусізаваць. Вось дзеля таго, каб адтуль выходзілі будучыя прэм'ер-міністры Беларусі, міністры, не ведаю, людзі, якія мелі сапраўды вялізны ўплыў. Але што гэта зменіць? Гэта будзе такім адпаведным адказам на вось прызнанне гэтага экстрэміскага статусу? Ну, я пачытаў такія больш грунтоўныя каменты да каментары да прапановы Севарынца, вельмі яго паважаю, і ён заўсёды, можа быць, глядзіць наперад, глядзіць будучыню, прапановвае такія ідэі, якія часам здаюцца на сёння, можа быць, нерэалістычнымі, ці нават наіўнымі, але ну, вот в дадзеным выпадку можа быць трошкі элемент таго, што не зусім гэта ідэя супадае з сённяшняй рэальнасцю, элемент гэтага ёсць. Ну, па-першае, як пішуць многія, што былі розныя там, ну, скажем, беларускацэнтрычныя факультэты, маецца на ўвазе розныя выкладанні, але часам проста не набіралася там дастаткова людзей. Такая сістэма в заходніх універсітэтах зараз, што людзі самі, студэнты, выбіраюць, на якія ім хадзіць курсы. Вот на гэтыя хадзіла нешмат. І гэтых беларускіх студэнтаў можна зразумець. Вось яны пойдуць адвучыцца в ЕГУ, хаця ну, не было яшчэ экстрэмісцкім. Яны вернуцца ў Беларусь і будуць выкладаць нешта беларускае в сённяшняй сітуацыі, калі ўсё беларускае, ну, скажем шчыра, падабраць слова, да, знішчаецца, можа, і нельга сказаць, но, всяком разе, не вітаецца, а хутчэй, сапраўды, з ім ідзе барацьба ідэалагічная, вайна, і гэтыя, можна там адкрыць адразу кучу гэтых факультэтаў, напрыклад, калі будзе на гэта воля і жаданне кіраўніцтва ЕГУ, але проста праблема ў тым, што мала хто туды пойдзе, бо людзі, которые ўжо ідуць вучыцца в заходні універсітэт, яны, напэўна, звязваюць сваю будучыню менавіта ўжо з працай, ну, пэўны час хаця бы, па-за Беларусю. Бо просто нават зараз, калі Павел напісаў в сувязі з тым, што вот аб'явілі універсітэт менавіта экстрэмісцкім, то ну, як гэтыя людзі будуць разумець, што на сёння гэта пагроза, тым больш вучыцца на нейкіх беларускіх там навучаннях, гэта двойная пагроза. І ну, такой вклад в будучыню, я не думаю, што ну, людзі здольныя так мысліць, што вось праз 10, 20, 30 гадоў штосьці зменіцца, а людзі больш все-таки конкретными категориями мыслить сённяшніх реалій і сённяшнія выгоды для себя. Яшчэ адзін прыклад рэпрэсіяў, гэта дэпартацыя і забарона на ўезд у Беларусь на 30 гадоў іранскай студэнткі, якая вучылася ў нашым дзяржаўным медыцынскім універсітэце за крытыку не беларускіх уладаў, а за крытыку іранскіх аятолаў. Як гэта ўспрымаць? Бо ну, фактычна можна сказаць, што хтосьці ў Беларусі размясціць у трэцах ці там у нейкай іншай сацыяльнай сетцы нейкую карыкатуру, напрыклад, на Кім Чен Іна, на людзей з краінаў блізкіх, сяброўскіх краінаў Беларусі. І цябе таксама рэпрэсуюць? Ну, тут якраз той момент, калі, можна сказаць, беларускі прымакаюць дзіва, што у дзеда барада сіва. Ну, нічога дзіўнага, сапраўды, што явна, што ну, іранскія сілавікі звярнуліся з такой просьбай. Вось у вас такая ёсць, жыве, працуе, ці вучыцца нехарошая апазіцыянерка, арестуйте. Арыштавалі. Тут ясна, што такі дыктатарскі інтэрнацыянал, ён працуе, і Беларусь выканае любое пажаданне і карейскіх таварышаў, і маскоўскіх таварышаў, і іранскіх таварышаў. І нават з радасцю выканае, паколькі, скажем, хапаць людзей, якія іншадумцы, якія штосьці выказваюць супраць улады, гэта хлебам не кармі нашых сілавікоў, дай толькі тут лішні раз, можа быць, нейкую удзячнасць яшчэ ад Ірана атрымаюць. Так што тут якраз не дзіва і да, а мы памятаем, колькі людзей, якія даўно не жывуць в Беларусі і не ўдзельнічалі ў 20-м годзе ў падзеях, а з Амерыкі там пісалі нешта і прыязджалі ў Беларусь, іх хапалі, нават амерыканскія грамадзяны, грамадзяны іншых краінаў, за тое, што яны там у сябе в Амерыцы пісалі каментары супраць Лукашэнкі. Так ясна, што калі там супраць Ірана, тут я бы не раіў бы ввогуле замежным студэнтам ехаць вучыцца ў Беларусі, тым больш замежным студэнтам, якія разумеюць дэмакратыю і лічаць, што яны маюць магчымасць і права свабодна выказвацца, то гэта ну, не той пункт прызначэння, дзе
дзе трэба вучыцца. Ну, сапраўды, яшчэ адзін вось прыклад таго, як рэпрэсуюць людзей, прычым вось гэтыя драконаўскія прысуды даюць вялізныя валанцёркі з Украіны, нашай грамадзянкі, бацькоў арыштавалі, засудзілі за здраду дзяржавы на 12 і 14 гадоў адпаведна. Мы не ведаем там нейкіх дэталяў следства там і дэталяў самога прысуду. Аднак з словаў іхнай дачкі гэта ўсё помста вось за тое, што дачка падтрымлівае Украіну, што яна валанцёрыць, дапамагае гэтай краіне. Ці гэта не чысты ўжо сталінізм такі, калі прыходзяць за бацькамі, сваякамі, сажаюць жонак, сажаюць бацькоў? Ну, тут сапраўды мы не ведаем всіх абставінаў. Я нават не уяўляю, што маглі бы не знайсці ніякай такой чисто знешняй падставы для гэтай такой крымінальнай справы і такого прысуду. Вось. Але можна ацаніць агульную палітычную абстаноўку на фоне таго, што апошнія паўгода даволі рэзка пра Беларусь выказваецца афіцыйны Кіеў, пра афіцыйны Менск выказваецца, і яны, чым яны могуць, так сказаць, адказаць? Лукашенко ввогуле тут язычок прыціснуў, в асноўным маўчыць, адзін раз там нешта адказаў Зеленскаму, але в асноўным спрабуе гэта якраз не разгайдоўваць, не расхіставаць, а паколькі баіцца, што рэальна это можа перайсці ў нейкі ўзброены канфлікт. Ну, што яны могуць? Могуць вось якіх-небудзь сваякоў людзей, якія працуюць на Украіну, якія за Украіну. Мы ведаем, што адны з самых найгоршых, найжорсткіх прысудаў якраз былі менавіта па справе Гаюна, што людзі фатаграфавалі там нейкую ваенную тэхніку ці проста, умоўна скажем, нейкія аб'екты. І гэта ўлада прыцягвала, што яны працавалі на Украіну. Гэта былі самыя жорсткія, прытым людзі былі, колькі мы бачым з судоў паведамленні ад сваякоў в шоку, што за такое, в прынцыпе, дзеянне, это ж не падрыў там чыгункі, а проста з фатаграфію можна атрымаць такія тэрміны. В Беларусі зараз гэта можна. Так што на фоне таго, што адбываецца афіцыйнага Менска з афіцыйным Кіевам, таксама можна чакаць, што яны так толькі могуць помсціць і адказваць. Будуць нейкія людзі, якія, ці зараз, не хочется, конечно, такие прогнозы давать, ці зараз воююць ва Украіне, ці там дапамагаюць неяк Украіне, то цалкам магчыма, што, канешне, іхніх блізкіх сваякоў, яны могуць стаць ахвярамі вось такой помсты. Все гэта адбываецца на фоне вось гэтых амерыканска-беларускіх перамоваў, пра што мы ўжо ўзгадалі ў нашай сённяшняй размове. Кажуць, што гэтыя перамовы пастаўленыя на паўзу. З іншага боку, сам Кол і сам дарадца Святланы Ціхановскай-Кучынскі гэтую інфармацыю не пацвярджаюць, кажуць, што ўсё будзе, пачакайце. І адначасова з тым, каб знізіць вось гэты градус і гэтых рэпрэсіяў, прапагандысты, мне падаецца, нездарма кажуць, што ёсць аж на 196 чалавек, якія да сённяшняга дня, маўляў, лічацца палітзняволенымі, знаходзяцца ў спісах праваабарончага цэнтру «Вясна» на свабодзе. Гэта, я так разумею, у тым ліку дзеля таго, каб паказаць амерыканцам, што у нас тут і без перамоваў ідзе лібералізацыя і вызваленне. В лібералізацыю, думаю, амерыканцы не павераць на фоне таго, што мы тут з табой уже 10 хвілін абмяркоўваем на фоне всіх гэтых падзеяў. Але, наколькі мне вядома, я кантактаваў з рознымі людзьмі, якія маюць дачынення, якія мелі там, в тым ліку, размовы з самім Колам. Мне распавялі, што сапраўды паўза адбылася з-за таго, што ў пэўны момант, гэта ж весь час даволі складаны працэс, і весь час ён не гарантаваны да апошняга моманту. Калі нават прыязджае Колышы, няма там ніякай дакладнасці ні па прозвішчах, ні пра колькасці, ні пра тым, што ў адказ павінна Амерыка неяк саступіць афіцыйну Менску. І вось апошнія падзеі былі тое, што Менск запрасіў штосьці, не штосьці, мне сказалі, што я не могу тут рассказывать, ничего надзвычайного, но запросил надто шмат. И Вашингтонский бок, Америка сказала, что не, гэта не. И в якости того, что
ну, скажем так, вось, зафіксировать эту незгоду. Вот и отбылась такая пауза. Притым с двух боков были такие, вось, ну, скажем, недружелюбные, можно сказать, кроки. Ну, Кол и ранее, конечно, контактовал с Тихановской, але першыню менавіта тады адбыўся публічны звонок, признание звонка, что вось поговорили разом. Это, конечно, был такой, ну, шпилька такая в бок официального Зрэшты, сёння Лукашенко павіншаваў Дональда Трампа з 80-годдзем. Пра гэта было коротка паведамлена ў тэлеграм-канале. Ну так, гэта ён не можа не рабіць. І гэта кажа, што я вот не падзяляю тыя. Іх немного, но уже прагучалі пессімістычныя ацэнкі, што, маўляў, весь этот трек заканчиваецца. Не. Ён, конечно, вісіць на васку кожны раз, але пакуль зацікаўленасць застаецца глыбінная, стратэгічная ў абодвух бакоў у гэтым працэсе. Лукашенко не дасягнуў то, што ён хацеў. Он ввогуле думаў, напэўна, свой час, што вось пачнуць амерыканцы зніжаць санкцыі, за ім пабегуць еўрапейцы, як, умоўна скажам, маленькі брусельскі райком за вашынгтонскім абкомам. Но вось ён так перацэніў гэтую залежнасць еўрапейцаў, яны абсалютна не пахіснулі сваю пазіцыю, ён псіхуе, нервнічае, но спрабуе па-іншаму. То есть ему яшчэ шмат чаго хочацца ад Амерыкі, но Амерыка, галоўная мэта таксама, не ведаю, як хочаце ацэньваеце, яна ці гуманная, ці яна палітычная, ці яна за там нейкіх перамог для Трампа, як бы не было, мы все молімся, каб яна ажыццявілася, гэта вызваленне всіх палітвязняў. Чакаем добрых навінаў. Дзякуй вялікі за размову. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік нашай студыі. Турысты масава адмяняюць броні на адпачынак у Крыме праз рэгулярныя ўкраінскія ўдары і паліўны крызіс. Тым часам былы прэзідэнт Расіі Дмітрый Медведзеў нішчыць партрэты еўрапейскіх палітыкаў, а Владзімір Зеленскі троліць Пуціна выведнымі дадзенымі пра падзенне рэйтынгу кіраўніка Крамля. Як вайна ва ўкраіне змяняе сваю хаду і што з гэтага вынікае, распавядзе Уладзіслаў Корсак. Упершыню больш як за 2 дзесяцігоддзі галоўны святочны канцэрт на Дзень Расіі адбыўся не на Краснай плошчы. Афіцыйныя прычыны не называлі, аднак відавочна, што перанеслі яго, як той казаў, далей ад граху на фоне рэгулярных украінскіх удараў па расійскай тэрыторыі. І гэта добра паказвае новую рэальнасць вайны. Украіна ўсё часцей пераносіць баявыя дзеянні далёка за лінію фронту. Пад ударамі апынаюцца ў тым ліку нафтаперапрацоўчыя заводы, хімічныя прадпрыемствы, склады паліва і вайсковая лагістыка. Асаблівая ўвага Крыму. Дроны і ракеты сістэматычна атакуюць сухапутны калідор, які злучае Расію з анексаваным паўвостравам праз Марыуполь і Мелітополь. Удары наносяцца па мастах, калонах з палівам і боепрыпасамі чыгуначнай інфраструктуры. На всем направлении до Крыма мы однозначно будем улучшать наши позиции. То есть будем продвигаться, будем резать карманы, будем обрезать все клины, которые забил враг нашу территорию. И с большой вероятностью мы дойдем, ну, так называемой линии Суровикина, которая находится в Запорожской области. Украинское командование сцвярджае, што ўжо істотна абмежавала рух па трасе Новороссия, адной з галоўных артэрый расійскага забеспячэння на поўдні. Калі гэтая тэндэнцыя працягнецца, Крым можа апынуцца ў напалову ізаляваным стане. Тады асноўная нагрузка ляжа на Керчанскі мост і марскія перавозкі, якія таксама рэгулярна трапляюць пад удары. Ужо цяпер на паўвостраве паліўны крызіс. Да, у противника есть еще несколько автомобильных паромов, которые сейчас работают в режиме 24/7, обеспечивая перевозку грузовиков и иных автомобилей, которые не пускаются на территорию Керченского моста. Но этих возможностей явно мало, с учетом того, что логистика в Крым, в Севастополь весьма масштабна. Понятно, что в первую очередь противника интересует полноценное обеспечение его группировки, действующей в Крыму, затем уже гражданское население, который тут сейчас уже буквально во всех колоколах трезвонит. Даволі сур'ёзную ролю пачала адыгрываць і украінская ракетная зброя. Новыя украінскія распрацоўкі ўжо дазваляюць наносіць удары на тысячы кіламетраў ад лініі фронту. Праекты кшталту ракеты «Фламінга» і іншыя перспектыўныя сістэмы дазваляюць дзейнічаць у глыбокім расійскім тыле без непасрэднай залежнасці ад заходніх паставак. Аднак ёсць нюансы з тым, каб выйсці на масавую вытворчасць украінскай балістыкі. Планов у украинской армии громадью.
планов у украинских производителей вооружения, ракетного вооружения, в том числе баллистики, также громадьем. Но все, как я полагаю, опирается в ресурсы. Война, в принципе, ресурсно-затратная история, поэтому для того, чтобы реализовать все наши хотелки, а их у нас немало, нам необходимы финансовые средства, которых критически не хватает не только в Украине, но и в том числе в наших европейских партнеров. Пакуль жа Украіна спрабуе адрэзаць Крым і павялічыць цану вайны для Масквы, выглядае, што сама Расія актыўна рыхтуецца да будучыні пасля вайны, сведчыць новае супольнае расследаванне дацкага радыё, нарвежскай тэлерадыёкампаніі НРК, шведскага вяшчальніка СВТ і балтыйскага выдання Дэлфі. Спадарожнікавыя здымкі паказваюць маштабнае будаўніцтва вайсковай інфраструктуры каля межаў НАТО. Новыя базы, казармы і склады з'яўляюцца ў Карэліі, непадалёк ад фінскай мяжы. Што праўда, наконт намераў Крамля існуюць розныя ацэнкі. Напрыклад, нашчадак эмігрантаў з Беларусі, камандуючы войскамі ЗША ў Еўропе генерал Алексус Грынкевіч лічыць, што Расія не рыхтуе прамую вайну супраць НАТО. Маўляў, Масква найперш хоча аднавіць страчаныя сілы, стварыць дадатковыя рэзервы і прадэманстраваць здольнасць аказваць ціск на альянс. Іншыя думкі прытрымліваецца шведская выведка. Там папярэджваюць, што пасля завяршэння або замарожвання вайны ва ўкраіне Расія можа даволі хутка аднавіць вайсковы патэнцыял і стварыць новыя рызыкі для краінаў Балтыі і Паўночнай Еўропы. Обратите внимание, в последнее время мы крайне редко видим заявление о том, что российская армия активно использует на поле боя бронетехнику, в том числе танки. Но танковая отрасль Российской Федерации продолжает функционировать, и какое-то количество бронетехники, в том числе танков, она выпускает. Соответственно, тут сейчас происходит этап накопления определенных ресурсов. Куда далее эти ресурсы будут направлены? Либо же против Украины, либо же, возможно, эта агрессия будет направлена на страны Восточной Европы, возможно, скандинавские страны. Калі супаставіць гэтыя ацэнкі, напрошваецца прамежкавая выснова. На сёння няма прыкмет падрыхтоўкі непазбежнай вайны паміж Расіяй і НАТО. Але ёсць відавочныя прыкметы рыхтавання да магчымасці такой вайны. Гэта і перыядычныя расійскія гібридныя атакі ў Еўропе, і мільярды долараў, што агрэсар выдаткоўвае на прапаганду і інфармацыйную вайну ў інтэрнэце, і будаўніцтва той самай доўгатэрміновай вайсковай інфраструктуры на межах Еўразвязу. І, вядома, спробы як мага глыбей уцягнуць ва ўсё гэта Беларусь. Між тым, чым даўжэй цягнецца вайна, тым больш заўважнае разыходжанне паміж паводзінамі крамлёўскага кіраўніцтва і рэальнасцю. Путін рапартуе пра паспяховае наступленне расійскай арміі і новыя перамогі. Фронт жа фактычна захрас у пазіцыйнай вайне. Нават лаяльныя да ўлады зэт-ваенкоры адкрыта скардзяцца на велізарныя страты, адсутнасць прасоўвання арміі і катастрафічныя рашэнні камандавання. Сюррэалізму дадае і апошні перформанс намесніка кіраўніка расійскага Савету бяспекі Дмітрыя Мядзведзева. У якасці віншавання да Дня Расіі той публікуе згенераваны штучным інтэлектам ролік, у якім з дапамогай шрэдара знішчае партрэты заходніх лідараў. Былы расійскі прэзідэнт працягвае нагнятаць страх дзеля запужвання Еўропы, у той час, як на фронце кожны дзень гінуць ці становяцца калекамі сотні расійскіх вайскоўцаў, а цывільныя ўсё часцей адчуваюць, што вайна ўжо прыйшла ў іхныя дамы. Владзіслаў Корсак, Белсат. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з нашым наступным госцем. На сувязі Александр Каваленко, военно-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў». Спадар Александр, добрый вечар. Доброго вечора. Як кажа Владимир Зеленскі, вось гэтыя дальнабойныя санкцыі, ці яны сапраўды могуць прымусіць Владимира Путина пайсці на саступкі, скончыць гэтую вайну? Як лічыце? В принципе, да. В настоящее время мы фиксируем то, что оказывается довольно серьезное давление по нефтеперерабатывающей отрасли Российской Федерации, по нефтехранению, по экспорту, опять-таки, нефтепродукции. На сегодняшний день можно говорить о том, что в европейской части Российской Федерации утрачено примерно 50% функционабельности нефтеперерабатывающих заводов. Плюс, помимо всего прочего, продолжаются удары по нефтехранилищам, нефтебазам и расширяется вообще, я даже сказал бы так, региональный
реал этих ударов, которые становятся все более и более глубокими, в более глубокий тыл Российской Федерации. То есть если раньше мы говорили об ударах где-то примерно на дистанции от 500 до километров до 1000 километров, то сейчас и даже 2000 километров не является какой-то запредельной целью. Поэтому удары будут все глубже по территории Российской Федерации распространяться, и страдать от этого будет, конечно же, целая отрасль. В первую очередь на это себя уже ощущают граждане Российской Федерации. Безусловно, это не повышает доверие власти российской. Поэтому в определенном смысле это, конечно же, может повлиять на позицию Путина и, по крайней мере, подтолкнуть его к началу хотя бы здравого дипломатического вектора, переговорного вектора, а не то, что мы видели на протяжении последних лет, особенно в 2025 году, когда, не имея каких-то серьезных позиций и успехов на фронте, с Украиной Кремль разговаривал языком ультиматумов и фактически требовал от Киева капитуляции. Ну, сапраўды, і бачым, што гэты паліўны крызіс назіраецца не толькі ў Крыму, але і ў сталіцы, у Маскве ўжо ёсць такія паведамленні. Тым не менш, вось, калі вярнуцца менавіта да гэтай тэмы Крыму, Роберт Броўдзі заявіў, што мэта Украіны гэта адрэзаць паўвыспу ад Расіі. Наколькі, на ваш погляд, сапраўды Украіна блізкая да гэтага моманту? На сегодняшний день Крым уже практически в полуизоляции находится. Перерезано его сообщение с материковой частью Украины, с материковым югом, с Херсонской и Запорожской областями по мостам в районе Чонгар и в районе Армянска. Хотя первоочередной целью, конечно же, не является сама по себе изоляция Крыма. Это элемент комплексного воздействия на российскую логистику на временно оккупированных территориях юга Украины, как материкового, так и островной части. В первую очередь удары наносились и устанавливался контроль, дистанционный контроль над трассой М14. Это трасса от Мариуполя до Берлянска, сухопутный коридор в Крым, но помимо всего прочего, это еще и трасса, которая снабжает Запорожскую область, временно оккупированную часть, и Херсонскую левобережную. А от нее уже идет разветвление других трасс, Н-30, Н-08, М-17 и прочее. То есть, по факту, перерезана была сухопутная логистика, но оставался Крым как логистический узел с возможностью через Керченский мост, а также Азовское и Черное море осуществлять поставки товаров, и уже через Крым эти бы товары, материально-техническое обеспечение, в первую очередь военного назначения, шло бы в Херсонскую область и в Запорожскую. Но перерезав Армянский, перерезав Чонгар, эти мосты, нанеся по ним удар, сейчас эта коммуникация нарушена. Помимо всего прочего, Украина уже установила частичный контроль над Азовским морем воздушно-дистанционный. Наносятся удары в районе Мариупольского порта, Бердянского порта, а также наши дроны летают над Азовским морем и наносят удары по российским судам, которые нарушают нахождение, незаконное нахождение во временно оккупированных водах. То есть можно сказать, что через какое-то время будет блокировано Азовское море, Черное море и так заблокировано морскими дронами украинскими. Остается только Керченский мост. И тут единственное, что только вопрос, дроны украинские начнут над Керченским мостом летать до конца июня или же все-таки начиная с июля месяца. Спадар Александр, вось калі вяртацца да планаў Расіі па эскалацыі на межах з краінамі НАТО, то вось акурат у нашым сюжэце мы паказалі новы фрагмент з расследавання журналістаў сумеснае. Вялікая групоўка расійскіх войскаў назіраецца на межах. Улічваючы гэтыя праблемы ва ўкраіне, у Расійскай Федэрацыі, ці будуць яшчэ гэтыя планы ў нейкай ступені зрэалізаваныя? Вы раней казалі у інтэрв'ю Белсату і у размове са мной асабіста, што найбольш верагодным можа быць Эстонія, то бок гэта першая краіна, якую можа Расія у прынцыпе вельмі хутка акупаваць. Ці гаворка можа весціся пра Фінляндыю ці Нарвегію, як вось сцвярджаюць журналісты?
Финляндия очень сложна по своим рельефно-ландшафтным особенностям для проведения такой операции. Если режим Путина решится на конфронтацию с Европой, либо с одной из европейских стран, членов НАТО фактически, то ему необходима будет быстрая, сокрушительная победа, которая бы шокировала европейское сообщество. Быстрой победы в такой большой стране и с таким сложным рельефом и природными условиями, как Финляндия, не получится. Он может, конечно же, провести, например, высадку на остров Готланд, как вариант, поскольку для россиян этот остров, он также представляет собой определенную искаженно-сакральную какую-то ценность, особенно для российских конспирологов. Но удержание острова попросту нереально в нынешних условиях обеспечения логистики по морю и возможностей, которые есть у России. Поэтому это исключительно будет сухопутная операция против некой небольшой страны, быстрый захват которой позволил бы России одновременно показать для внутреннего потребителя информации, то есть для граждан Российской Федерации, что Россия действительно ведет войну со странами НАТО, и причем она тут преуспевает, и параллельно создать шоковый эффект и для европейского сообщества, демонстрируя то, что они на это решились и на это пошли. Поэтому, увы, но под категорию таких стран попадают именно наименьшие и ближе всего расположенные к Российской Федерации. Эстония, Литва, Латвия, опять-таки, если использовать территорию Беларуси для такого вторжения. Я даже скажу, для Польши меньше рисков, нежели именно для стран Балтии. Владимир Зеленскі разам з тым падзяліўся інфармацыяй выведчых дадзеных адносна сапраўднага рэйтынгу Владимира Путина. Трохі патроліў яго, назваўшы гэтыя працэсы ў Расіі эрозіяй донбасскага кансэнсусу. І спрагназаваў, што незадаволенасць расейцаў будзе расці. Спадар Александра, пытанне вось да вас, як да эксперта, ці будзе расці незадаволенасць вайскоўцаў, генералаў там і простых жаўнераў Расійскай Федэрацыі, улічваючы вось гэтыя, сапраўды, вельмі сумныя ситуации, якія складаюцца у России на украинском фронте? Россия – это не демократическая страна, абсолютно. И Россию можно назвать неодиктатурой, неоавтократичным режимом. И применение каких-либо инструментариев, характеристик и даже анализа ситуации внутриполитического, внешнеполитического, социально-политической обстановки в стране, используя категории демократии, это не совсем применимо. Нужно относиться именно как к диктатуре. Повлияет ли падение рейтинга Путина на социально-политическую ситуацию в стране, в Российской Федерации? Нет, не повлияет. Потому как выборы будут проведены и победит фиктивно, не нелегально, опять-таки, фиктивно, незаконно, но победит Единая Россия. Выборы будут сфабрикованы, они будут сфабрикованы, как и последующие и так далее. Почему? Потому что это не демократия. Аналогично и взаимоотношения, и коммуникация с силовыми структурами, силовиками, с командованием, с генералами. Вне зависимости от ситуации в зоне боевых действий, все эти люди, они находятся в системе. Даже стагнация на фронте, либо очевидные провалы, которые можно видеть по, опять-таки, результатам той же самой весенней наступательной кампании, это не повод для того, чтобы менялось какое-либо отношение к Путину даже среди командиров генералитета и так далее, в Генеральном штабе, в Министерстве обороны. Все эти люди сейчас живут, и я бы даже так сказал, существуют и обогащаются за счет войны. Поэтому вне зависимости от уровня электоральной поддержки, вне зависимости от ситуации в зоне боевых действий, они сопряжены вот именно этой, назовем это даже в какой-то степени диктаторской порукой, диктаторской круговой порукой, которая, к сожалению, не позволит в обычном демократическом понимании изменений, каких-либо турбулентностей, которые могут возникнуть, не повлияет абсолютно на удержание Путиным власти.
Дзякуй вам вялікі за гэты аналіз, за гэтую размову. Александр Коваленко, военно-палітычны аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў», быў з намі на відэасувязі. І ў працяг тэмы Украіна папярэджвае беларускі рэжым, каб не ўцягваўся глыбей у вайну. Тым часам Лукашенко вядзе двайную, а то і трайную гульню, каб не залежаць толькі ад Уладзіміра Пуціна. Калі і як скончыцца расійская вайна ва ўкраіне, якую ролю адыграе Беларусь і што будзе з Лукашэнкам, пра гэта Марыя Сысоеў размаўляла з вядомым украінскім журналістам Мацвеем Ганапольскім. Мацвей Юрьевич, першае пытанне. Украіна працягвае даволі рэзка выказвацца на адрас лукашэнкаўскага рэжыма. Вот толькі некалькі цытат, так, з найбліжэйшых часоў. Так, 21 траўня прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі сказаў, фактычнае кіраўніцтва Беларусі павінна разумець, калі будуць агрэсіўныя дзеянні супраць Украіны, будуць наступствы. 27 траўня Роберт Броуді, начальнік сілаў бесплотных сістэмаў Украіны, сказаў пра першыя 500 цэляў на тэрыторыі Беларусі ўжо вызначаныя, не станавіць Украіне поперак горла. Чаму такая рыторыка захоўваецца? Я прошу прощения перед зрителями. К сожалению, не могу говорить по-белорусски, буду отвечать по-русски, если можно. Вы понимаете, вы правильно употребили слово «риторика». Дело в том, что это не более чем разговоры. И генератор этих разговоров – это, безусловно, Путин. Потому что здесь идет связка. Лукашенко должен, поскольку он не воюет вот в открытую, да, он должен в обязательном порядке говорить какие-то грозные слова. Путин на него напасть не может. Поэтому кто может? Украина. Поэтому он бесконечно говорит, вот если на нас нападут, если нападет еще и Украина, бывший братский народ, мы пока вас считаем братским народом, то ой-ой-ой, у меня и орешник есть, и атомное оружие и так далее. Игнорировать с политической точки зрения такие вещи нельзя. Поэтому Зеленскому приходится, вот как вы верно сказали, риторически отвечать. На самом деле, если, как я говорил много раз на вашем канале, если Путин не сломает Лукашенко с точки зрения того, что иди к черту, твоя армия, моя армия, давайте быстро это самое, в Украину, мясо и так далее, то все ограничится вот такими вот пустыми разговорами. Тем более, что, ну, как вы знаете, Лукашенко, при всем моем неприятии этого человека, он мастер лавирования. Ну, вы помните, он, например, неожиданно говорил, что вот эту вот мясную войну нужно прекращать. То есть понятно, что он не говорит это Путину, но кто в наше время может даже в Беларуси сказать такие слова? Поэтому, вот точно отвечая на ваш вопрос, громогласное резкое заявление такое пророссийское Лукашенко и соответственный ответ либо Сибиги, министра иностранных дел, либо самого Зеленского. У працяг гэтай тэмы, на вашу думку, пры якіх умовах Беларусь увогуле можа ўступіць у гэтую вайну? Путин болен. Ну, потому что здоровый человек не может. Ну, то есть, неважно, какая у него болезнь. Но я не думаю, что при каких-то обстоятельствах Лукашенко может отдать команду. Ну, то есть, если его только убьют, или, например, свяжут, или наколят наркотиками и так далее. Понимаете, кроме того, сейчас, давайте обратим внимание, ситуация изменилась. Раньше было такое победное, ну вот знаете, так сказать, давай, братан, бери своих солдат, ты видишь, мы побеждаем. Сейчас, как верно заметил один политолог, 6-й год берется избушка лесника. Понимаете? И малая Токмачка. Ну, малая Токмачка это вообще, понимаете, это трижды город-герой или 5 раз город-герой. Поэтому я не вижу таких обстоятельств. Только выведение Лукашенко из политического пространства, вот скажем так, любым способом, и приведение к власти абсолютно марионеточной фигуры может привести к тому, что пойдут воевать. Нема сумневаў, так, што Лукашенко цесна звязаны з Крымлём, але пры гэтым ён намагаецца наладзіць стасункі з ЗША, так, намагаецца зноў жа такі з розным поспехам з Еўропай, быццам бы ёсць нейкія крокі, так. Навошта яму гэта, як вы думаеце? Справа толькі ў тым, што санкцыі кусаюцца, ці вы штосьці яшчэ бачыце ў гэтым? У Лукашенко есть защитник, это Си Цзиньпин, и вообще любая китайская власть. Почему? Потому что экономические интересы, а для
для Китая очень важно иметь такой странный европейский форпост, где руководитель страны, в данном случае Лукашенко, ну, просто расстилается, понимаете? Он на все готов. Но это имеет свой побочный эффект в том, что вот если, например, Путин завтра начнет наезжать на Лукашенко и его убирать, достаточно одного телефонного звонка. Серьезно, я вам говорю, ровно так, чтобы Си Цзиньпин позвонил и сказал, мы же не знаем их договоренностей с Си Цзиньпином. Понимаете, во взаимоотношениях с Китаем у Лукашенко отдельная от Путина роль. И мы должны это понимать. Это экономические гарантии, это много-много-много чего. Я даже думаю, что какие-то вещи, которые, ну, знаете, так, не на поверхности лежат, ну, например, нелегальная торговля, какие-то детали двойного назначения и так далее. Поэтому нет, Китай защитник. Хацела, канешне ж, запытацца ваше меркаванне пра вайну, так, з улікам таго, што з аднаго боку захраслі перамовы з удзелам ЗША, з другога боку дронавыя атакі ЗСУ вельмі паспяховыя. Ваш прогноз, калі скончится война? Ну, когда кончится война, я вам сказать не могу, но две вещи. Если три вещи. Если Россия не объявит тотальную мобилизацию, а у нее не получается, россияне будут против, и это реально приведет к катастрофе. То есть именно что выйти и объявить, вот с завтрашнего дня все мужчины, понимаете, да? Да, не получается. Идет такая ползучая мобилизация, она уже есть. Второе. Если появится такое вундерваффе, какое-то чудо-оружие, понимаете, но орешник слабо на это тянет, ядерное оружие, Путин вряд ли его задействует, потому что, ну, мы знаем, ответ будет страшный, это, не стоит это делать. И третье, это, ну, как бы вам сказать, если вся Европа, Соединенные Штаты, марсиане, кто угодно, полностью отвернутся от Украины. Вот скажут, не знаю почему, нам надоело, мы не будем оказывать помощи и так далее. Но дело в том, что ни первый, ни второй, ни третий пункт не работают уже. Кроме того, Украина, как мы знаем, сейчас диктует военные условия. Потому что технологии, да, они могут собрать людей, но эти люди только унавозят землю, больше ничего. Поэтому Украина сейчас банкует. Россия быстро учится, очень быстро. И, например, ну, в закрытых встречах, хотя и не только в закрытых, ну вот, например, Мадяр, да, все знают, кто это такой, это руководитель скажем так, дроновых войск. Вот эти все перемены, у меня с ним был разговор, эти все перемены полгода. То есть вот сейчас выпустили какую-то новую технологию, новые дроны, россияне быстренько там сбили, поймали, полгода. Вот почему вот эти полгода сейчас, они крайне важны. И вы знаете, наверное, новость, что Зеленский попросил у западных партнеров 20 миллиардов дополнительных денег для того, чтобы спалить Россию. Он так и сказал, мы хотим спалить Россию. И вот отрабатывается технология. Например, полуостров Крым превращается в остров Крым. В Москве сегодня, со вчерашнего дня ограничения по бензину. Везут с Дальнего Востока. В общем, короче говоря, как сказал один мой приятель, очень толковый политтехнолог, он сказал, конечно, Украина сейчас не хочет никаких переговоров, она хочет еще немножко подождать, а потом провести переговоры о выходе Российской Федерации на границы 91 года. Я думаю, что так и будет. І апошняе пытанне, дзе ва ўсім гэтым будзе Лукашенко, так, калі скончыцца вайна, што будзе з Лукашенком і по-вашему, так, зноў жа, ці зможа ён гарантаваць бяспеку сабе, сваёй сям'і? Нет, ну, семья давайте вообще не брать в расчет. У него там дети и так далее. Дети же там, ну, дети за родителей не отвечают. Я видел, как этот Коленька бегал с автоматом, но отец его заставил бежать с автоматом. Давайте говорить о самом Лукашенко. Я думаю, что, несмотря на то, что он там военный преступник, там в отличие от Путина, он сумеет проскочить.
Конечно, у него не будет там... Вот, это будет почетная пенсия, понимаете? Возможно, будут суды, но суды будут не по международным делам, как у Путина, а суды будут по внутренней политике, по убийствам, по гноблению оппозиции, про античеловеческий режим и так далее. Почему? Потому что он пока не сделал самой страшной ошибки, о которой мы с вами говорили в начале. Белорусская армия не воюет официально с Украиной. Таким образом, назвать его военным преступником не получается. Да, дроны летели, но это союзное государство. Понимаете? То есть тут у него должны быть хорошие адвокаты, и у обвинителей должны быть хорошие прокуроры. Но я думаю, что его ждет совсем другая судьба, чем Путина с точки зрения международного трибунала. А вот внутренние, так сказать, разборки, это уже белорусский народ решает. Матвей Юрьевич, дякую вам вялікі за размову. Спасибо. І апошняя тэма. На гэтым тыдні зафіксаваная чарговая трагедыя па вытворчасці. Падчас будаўнічых работ на Беларусь-Калі на глыбіні больш за 600 метраў загінула адна асоба. Яшчэ двое атрымалі сур'ёзныя траўмы. Абставіны трагедыі расследуюць паводле артыкула за парушэнне правілаў бяспекі. Што прывяло праз неасцярожнасць да смерці чалавека, паведаміла прэсавая служба следчага камітэту. Трагедыя на трэцім рудаўпраўленні адбылася 11 чэрвеня ўвечары падчас узвядзення дзвярной солебетоннай перамычкі. Канструкцыя разбурылася. Траўмы несумяшчальныя з жыццём атрымаў 50гадовы мацавальнік. Рудніку яшчэ дваіх, 34гадовага трактарыста і 18гадовага навучэнца каледжу, які праходзіў вытворчую практыку на прадпрыемстве, шпіталізавалі. Паводле факту здарэння прызначылі шэраг экспертызаў. Таксама спецыялісты вынялі дакументацыю датычную аховы працы. З намі на сувязі Александр Ярашук, старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Спадар Александр, вітаю вас на Белсаце упершыню пасля доўгага перапынку. Дякую, Віталь. Мне вельмі прыемна зноў вярнуцца на Белсад, з якім столькі ўсяго мяне звязанае. Безумоўна, і размову хацеў бы нашу пачаць акурат з апошніх навінаў, з трагедыі на Беларусь-Калі. Вядома, здараюцца такія выпадкі рэгулярна, бо гэта вытворчасць. Аднак ці пра ўсё нам кажуць улады, і чаму вось гэтае пытанне бяспекі заўсёды застаюцца такімі актуальнымі? Справа в тым, што на Беларусь-Калі крытычная сітуацыя з аховай працы, з бяспекай працы. Вось, але калі наогул казаць пра камандна-адміністрацыйную сістэму, перадусім менавіта па гэтай прычыне такая крытычная сітуацыя, то ахова працы ахілесава пята вось такіх рэжымаў, таму што дзяржава кіруе насамрэч. Мы ведаем, што той же самы Беларусь-Калі гэта акцыянернае таварыства со 100% долей дзяржавы. І таму па прынцыпу тое, што засталося, то і пайшло на ахову працы, вырашаецца пытанне. Перадусім, на першым месцы заўсёды стаіць вытворчасць, там планы, нагара. Вось, нават у лепшыя часы, калі і на поўную магутнасць Беларусь-Калі працаваў, і калі ішоў поўным ходам экспарт, не хапала грошай на тое, каб неабходнае абсталяванне набываць, на тое, каб закупаць усё тое, што неабходна для менавіта вось гэтага вельмі праблемнага, сур'ёзнага прадпрыемства для гэтай вытворчасці. Вось. І калі ва ўласніка штосьці такое здараецца, не дай Бог, пра тое, што вы зараз распавядалі, то, канешне, уласнік
ўсё робіць для того, каб выключыць такія выпадкі, тому што нясе велізарныя страты. Дзяржава ніякіх страт не несе. Там, канешне, камусьці нейкія вымовы аб'явяць, і перадусім вы, напэўна, памятаеце падзеі там 20-го года, калі яны там вось гэтыя працэсы адбываліся з удзелам нарвежскай кампаніі Яра, якая была найбольшым пакупніком калійных угнаенняў. І менавіта Яра прымушала паколькі буйному бізнесу вельмі, напэўна, не выпадае пагаджацца з такімі выпадкамі, яны ведаюць, што калі ёсць гібель шахцёраў, то заўсёды будзе праблема з продажам іх угнаенняў. Вось, яны купляюць, але ставяць умову. У вас павінна паляпшацца сітуацыя з аховай працы. Так, а тым часам чыноўнікі расказваюць нам зусім іншыя гісторыі пра тое, якія ў нас цудоўныя ўмовы. Да прыкладу, на 114-й сесіі міжнароднай канферэнцыі працы намеснік міністра працы, так, Олег Такун, сказаў, што ўсе тыя ж арыштаваныя рабочыя, якія пратэставалі супраць фальсіфікацыі выбараў у 2020 годзе, яны злачынцы. Агулам сітуацыя з працоўнымі застаецца стабільнай, у нас квітнеючая дзяржава. Што вас больш за ўсё здзівіла ці абурыла ў гэткіх ацэнках? Вы знаете, ведаете, что я уже ничему не здзіўляюся после того, как мой такі, скажем, лёс привел меня в канчатковым выпадку и в турму. И я спокойно ставлюся до того, что ось гэтыя чыноўнікі, якія прыязджаюць в том ліку і в Женеву, кажуць такія рэчы, яны ніколі не задумываюцца над пытаннем, что можа калісьці прыйдзецца адказваць. Канешне, хто ім там рыхтуе гэтыя справаздачы, я не ведаю. Вось, наўрад ці яны самі, мы ведаем, якая кантора насамрэч гэтым займаецца. Вось, але калі-небудзь магчымасць прыйдзецца адказваць, я не збіраюся з імі судзіцца, які я крымінальнік таксама вядома, як і ўсе мае сябры, якія зараз знаходзяцца ў турме. Але насамрэч тое, што яны кажуць, яно вяртаецца да іх бумерангам. Я хочу звярнуць вашу увагу упершыню насамрэч за многа-многа гадоў, калі я ездзіў туды і браў удзел у штогадовай міжнароднай канферэнцыі працы, такія ашаламляльныя вынікі. Прагаласавала за рэзалюцыю, якая судзіла беларускі ўрад за невыкананне артыкула 33 статута МАП, які патрабаваў і выпусціць на волю ўсіх тых, хто зараз сядзіць у турмах сяброў незалежных прафсаюзаў, і узнавіць працу Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў і вярнуць свабоду аб'яднанняў для прафсаюзаў, таму што няма гэтай свабоды, забралі з ліквідацыі незалежных прафсаюзаў. Вось, і шмат чаго іншага. І калі прагаласавалі толькі 5 урадаў, звяртаю вашу увагу, гэта Расія, гэта Азербайджан, Сербія, Малі і Алжир прагаласавалі ў падтрымку вось гэтага самага намесніка міністра, то бок урада Беларусі. Нават Зімбабве ўстрымалася, Кітай не галасаваў. Ёсць такая формула, калі не хоча чалавек з лузерам мець справу, гэтак жа і Зімбабве, усе астатнія сябры, так званыя сябры. Яны ці не галасавалі, ці пакінулі зал, каб не было ў пратаколе, што яны не галасавалі наогул, што яны не ўстрымаліся, ці супраць не галасавалі. Насамрэч, гэта трэба было умудрыцца
так сабе павесці, таму што пачаў абвінавачваць і аб'яднанні працадаўцаў, і аб'яднанні працоўных, то бок прафсаюзаў, і ўрады, якія на іх бок, з іх пункту гледжання няправільна сябе вядуць. І з 2200 дэлегатаў міжнароднай канферэнцыі працы 2100 прагаласавала за вельмі жорсткую рэзалюцыю. Там ёсць усё, у тым ліку і вяртанне мне пашпарта, Геннадию Федынічу, Максиму Сенніку з тых, хто сяброў, актывістаў, лідараў незалежных прафсаюзаў, якія выйшлі на волю. Вось, што яны будуць рабіць надалей, я не ведаю, але насамрэч моцны адлуп яны перадусім атрымалі ад так званых сваіх соратнікаў, якіх яны былі безумоўна ўпэўненыя. Засталося 5 толькі. Ведаеце? І мне так падаецца, што вось гэтая неадэкватнасць у ацэнцы сітуацыі, яна дасягнула такіх памераў, што яны сябе насамрэч думаюць далей, я не ведаю. Таму што аб'явіць вайну сістэме міжнароднай арганізацыі працы, гэта ж не офісу ў Жэневе, гэта ж не чыноўнікам, гэта 192 краінам. Практычна уся міжнародная супольнасць там знаходзіцца. Ну так, Беларусь кідае выклікі, в прынцыпе... Нават тыя, хто... Мы не чакалі, што прагаласуе 2/3, таму што для таго, каб прыняць рэзалюцыю, а прагаласавала 90%. Так, спадар Александр, я думаю, што яшчэ абавязкова будуць нагоды абмеркаваць падрабязней гэтыя рэакцыі. На жаль, у нас наш эфірны час выйшаў. Вам вялікі дзякуй за тое, што далучыліся да нашага эфіру. Александр Ярашук, старшыня Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў, быў з намі. На гэтым завершаем. Завершаем нядзельную студыю Белсат. Шчыра дзякую за вашу увагу і спадзяюся, што наступны тыдзень будзе для вас лепшым, чым сёння. Да сустрэчы ў наступных эфірах.